Пасля здабыцця Беларусю незалежнасці, а дакладней з прыходам да ўлады Лукашэнкі, у краіне пачала ажываць з'ява менавіта ідэалагічна-публіцыстычная плынь пад назвай заходнерусізм. Узнікшы яшчэ ў 19 стагоддзі, заходнерусізм, здавалася, назаўсёды знік разам з развалам расійскай імперіі. Аднак нечакана ён атрымаў новае дыханне і ажыў пасля 1994 года разам з пераўтварэннем Беларусі ў прэзідэнцкую рэспубліку. Заходнерусізм – з'ява ў беларускім жыцці, якая ўжо мае сваю гісторыю больш 100 гадоў. З'ява гэта несумненна звязана з Расіяй, на што паказвае яе назва. Заходнерусізм сам ужо стаў аб'ектам даследаванняў гісторыкаў, найперш беларускіх. Гэтая ідэалагічная плынь была сфармаваная ў 60-е гады 19 стагоддзя пасля паразы паўстання Кастуся Каліноўскага і мела галоўнай мэтай ментальна прывязаць Беларусь да Расіі. Па гэтай прычыне заходнерусізм быў інспіраваны і фінансаваны расійскім царскім урадам. Нягледзячы на ўсе катаклізмы 20-го стагоддзя, рэвалюцыі, войны, стварэнне нацыянальных дзяржаваў, заходнерусізм выжыў, хоць меў перыяды крызісу амаль да поўнага заняпаду. Але падобна вірусу, які пры замарожванні губляе актыўнасць, трапляе ў спячку, заходнерусізм ажыўляўся пры больш спрыяльных умовах. У чым сутнасць заходнерусізму? Чаму ў незалежнай Беларусі ён не толькі не памёр, але і ажыў пасля прыходу да ўлады прэзідэнта Лукашэнкі? Чым заходнерусісты 21-го стагоддзя адрозніваюцца ад сваіх суродзічаў стагоддзя 19-го? І чым выкліканы пэўныя змены адносінаў да яго з боку аўтарытарнай беларускай улады? Пагаворым пра гэта больш дэталёва. Істота заходнерусізму – адмова прызнаць беларусаў народам. Галоўная задача і мэта заходнерусістаў – укараненне ў масавую свядомасць беларусаў ідэі, што Беларусь – гэта частка Расіі, а беларусы – рэгіянальнае адгалінаванне расійскага народу. Пасля паўстання 1863-1864 гадоў расійскія ўлады, напалоханыя перспектывай страты Беларусі, распачалі шырока закроеную палітыку русіфікацыі паўночна-заходняга краю, і заходнерусізм стаў яе складной ідэалагічнай часткай. Аднак сярод заходнерусістаў 19 стагоддзя былі асобы, у тым ліку вядомы Міхаіл Каяловіч, якія прызнавалі пэўныя этнічна-гістарычныя адметнасці беларусаў. Іх заслугай быў удзел у стварэнні навукі беларусістыкі. Найлепшы прыклад – дзейнасць Яўхіма Карскага. У 20 стагоддзі з падзеннем расійскай імперыі і развіццём беларускага нацыянальнага руху заходнерусізм знік, прапаў з грамадскага жыцця, хоць нацыянальная палітыка ў БССР па праўдзе была практычнай рэалізацыяй ягонай мэты – русіфікацыі беларусаў. Заходнерусізм ажыў як ідэалагічна-публіцыстычная плынь ужо ў незалежнай Беларусі з прыходам да ўлады Лукашэнкі. Прарасійскі аўтарытарны рэжым узяў заходнерусістаў пад апеку, абласкаў іх, раздаваў пасады і ўзнагароды. Але ў пэўны момант, у 2017 годзе, Лукашенка з тактычных меркаванняў арганізаваў узорнае пакаранне некалькіх заходнерускіх актывістаў з арыштам і судовым працэсам. Вельмі паказальна, што пасля вынясення прысуду 3 фігурантам заходнерускі рух у Беларусі неяк адразу апаў, скуксіўся і стаў амаль незаўважным. І гэта выразнае сведчанне, што заходнерусізм, у адрозненне ад беларускага нацыянальнага руху, можа існаваць толькі на штучным кармленні ад улады. Заходнерусізм – это з'ява гістарычная, і таму лагічна будзе пра яго паразмаўляць з гісторыкам, прафесарам Алесем Смаленчуком. Алесь, калі узнік заходнерусізм і чым ягоная сутнасць? Заходнерусізм, як грамадская палітычная плынь, аформіўся недзе ў палове, у сярэдзіне 19 стагоддзя.
Асабліва моцна паўплывала на яго ідэйнае афармленне, паўплывала і арганізацыйнае паўстанне 1863 года. Сутнасць яго, ну, фактычна гэта была такая антыпольская, в першую чаргу, дактрына. Царскія ўлады спалохаліся, што можа аддзяліцца Беларусь і Польша. Так, безумоўна. І сутнасцю гэта быў такі адкрыты антыпаланізм і антыкаталіцызм, можна сказаць. Калі казаць пра дачыненне да беларушчыны, што для нас самае важнае ў заходнерусізме, тут трэба прызнаць, што фактычна заходнерусісты адмаўлялі існаванне беларусаў як самастойнага этнаса, адмаўлялі існаванне самастойнай культурнай і палітычнай існасці. Беларусы разглядаліся як частка такога суперэтнаса рускага разам з маларусамі, украінцамі і з велікарусамі. Адпаведна, Беларусь як краіна магла быць толькі часткай Расіі. Але былі нейкія адрозненні сярод іх. Нехта прызнаваў больш адметнасцяў беларускіх, що такі трэба уважаць на спецыфіку гэтага краю. Нехта зусім не прызнаваў. Да, безумоўна былі, і, канешне, так, от я так агульную даю ацэнку ўсяго гэтага. Напрыклад, Павел Баброўскі насуперак большасці заходнерусістаў, якія наогул лічылі, што аснова таго суперэтнаса якая? Гэта агульнаславянскае паходжанне і праваслаўная вера. І ён лічыў, што беларусы і каталікі, і праваслаўныя – гэта адзін народ, фактычна. То есть, яны маюць адну народную культуру, адзіныя традыцыі, і звязвае іх мова. Не дзеліў каталік-паляк, праваслаўны рускі. І фактычна Баброўскі адзіны, хто казаў пра значэнне мовы, падкрэсліў значэнне мовы, шмат пра яе казаў. Пры гэтым ён так не выступаў насуперак галоўных гэтых ідэйных тэндэнцый, і таксама разглядаў беларусы як частка гэтага рускага суперэтнаса. Але гэта сама ідэя, што беларус адзін народ, нягледзячы на канфесію, это можа быць аснова ідэалогіі нацыянальнага руху, пачатак, прадцеча. Ну так, можна сказаць, што розныя погляды внутры заходнерусізма, кансерватыўныя былі больш ліберальныя, так ліберальна-дэмакратычна, можна заўважыць. Тут нейкі момант звязаны з пачаткамі беларускага культурнага назапашвання, з пачаткамі беларускай ідэі, тут ўсё ж такі ёсць. У 60-80-е гады 19 стагоддзя былі праведзены цэлы шэраг даследаванняў этнаграфічных, гістарычных, культурніцкіх, менавіта з пазіцыі такога заходнерусізму. Там удзельнічалі і, між іншым, я называў уже імя Баброўскага, Алексей Сапунов, Бессонаў удзельнічаў, Евстах Карскі удзельнічаў усім гэтым. Яны пачыналі вельмі часта такія звычайна заходнерусісты, но у Карска гэта скончылася тым, што з'явіўся шматтомнік беларусаў. Он сам пераканаўся, што гэта ўсё ж такі асобна нацыя, асобны народ. І можна казаць, што тыя даследаванні ўвайшлі так, сталі такім таксама часткай падмуркам так, фармавання беларускай нацыянальнай ідэі, хоць насуперак. Гэта было такое незаконна народжанае дзіця заходнерусізма, фактычна. Як увязаць той заходнерусізм часоў расійскай імперыі з сённяшнім заходнерусізмам у незалежнай краіне Рэспубліцы Беларусь? Тут трэба прыгадаць той, што заходнерусізм цалкам замяніў свае такія нейкія ліберальны твар, калі аформіўся беларускі нацыянальны рух. Тут было самае такое моцнае супрацьстаянне, супраць беларускай ідэі. І гэта быў фактычна галоўны вораг беларускай ідэі заходнерусізму на пачатку 20-го стагоддзя. А сёння? І тут уже у той час уже зніклі нейкія такія моманты, каб казаць, што яны там свой нейкі ўнёсак рабілі. А сёння таксама пазіцыі розныя, і можна прыгадаць той судовы працэс, які год таму цягнуўся над тымі людзьмі, якія так зневажылі фактычна беларускую дзяржаву. Сёння таксама ёсць у сённяшнім заходнерусізме ёсць такія адкрытыя выступы супраць Беларусі як дзяржавы. Таксама сцвярджаюць, што няма ніякіх аснаваний, падстаў лічыць беларусаў асобнай нацыяй, адмаўляюць існаванне беларускай мовы, беларускай культуры як такіх культурных феноменаў самакаштоўных. Але пры гэтым ёсць іншыя выступы, той жа Шымаў у сваіх выступах уже прызнае існаванне беларускай дзяржаўнасці. Не выступае супраць. Я не ведаю, это такая тактычны ход, ці на нейкі манёвр, ці больш сур'ёзна, але проста калі аналізаваць всю гэту саму па сабе тэндэнцыю і эвалюцыю, то тут для Беларусі месца ёй няма фактычна. Для Беларусі як самастойнага, культурніцкага, нацыянальнага і палітычнага феномена асабліва. Так разумею, што з тых заходнерусістаў 19 стагоддзя мы можам браць некую іх навуковую частку, як падставы беларускай нацыянальнага руха, а сённяшнія заходнерусісты – это адназначна ворагі Беларусі і беларускай дзяржаўнасці. Я б так сказаў, што это адназначныя ворагі беларускай дзяржаўнасці. Я тут не бачу нейкіх. То есть нават калі сёння нейкія рэверансы будуць у бок той палітыкі, якія праводзяць у галіне культуры, там сённяшні ўрад і прэзідэнт Беларусі, то доўгатэрміновай перспектывы для Беларусі няма месца ў дактрыне заходнерусізму.
Сённяшні заходнерусізм у Беларусі звязаны з рускім мірам, гэтак званым расійскім светам з яго экспансіяй. Там, дзе заходнерусізм, там рускі мір. Гэта паняцці звязаныя паміж сабой, і што цікава, нехта пра гэта дбае, не ведаю, ці то ў Маскве, ці то ў Беларусі, пра тое, каб на самых дальніх рубежах Рэспублікі Беларусь пры мяжы з Еўрасаюзам акцэнтаваць праявы гэтага рускага свету, гэтага заходнерусізма. У Гародні, напрыклад, ёсць нейкія патрыятычныя клубы казацкія, класы, гэтак далей. Створана пляцоўка Акадэміі навук расейскай. І як адна з такіх выразных праяваў у гэтай адаптацыі, гэтай, скажам так, акцэнтацыі прысутнасці рускага свету і заходнерусізму стала шыльда, прысвечаная Пятру Сталыпіну, знакамітаму міністру і прэм'ер-міністру Расійскай імперыі Петру Аркадзевічу Сталыпіну, які да Беларусі мае адносіны вельмі ўскосныя. Ён менш года быў гарадзенскім губернатарам і ўвогуле тут не так часта з'яўляўся. Але ён вядомы монархіст, ён вядомы рэфарматар, который спрабаваў зрабіць з Расійскай імперіі больш моцную дзяржаву. І, канешне, ніякіх дачыненняў ні да Беларусі, ні да беларускай культуры, ні да беларускага нацыянальнага руху ён не мае. Ён проста тут некалькі разоў бываў. І вось урачыста в прысутнасці абласных чыноўнікаў быў адкрыты вот гэты помнік, шыльда Петру Аркадзевічу Сталыпіну, быў аб'яўлены праведзены конкурс на лепшую гэтую скульптуру. І в цэнтры горада Гародні вісіць да гэтага часу, дэманструе прысутнасць расійскага міра і дэманструе тое, што тут у нас у Гародні ёсць заходнерусісты. Як сёння ў Беларусі заходнерусісты сябе пачуваюць? Як яны сярод нас маюцца? Ці якое маюць значэнне, які сацыяльны грамадскі статус? Я на двух такіх прыкладах гэта пакажу, якія найбольш добра ведаю. Гарадзенскі універсітэт, дзе я калі-то працаваў, дзе працуюць две цікавыя асобы, прафесары ўжо даволі сталага веку. Людзі сімпатычныя, мілыя нават у кантактах і абшчэнні, але што яны пішуць пра Беларусь, чым яны займаюцца? Вось цытата з кнігі аднаго з іх прафесара Валера Чарапіцы. На самом западе Белоруссии, на рубеже Святой Руси, стоит древний город Гродно. На пограничье особо остро переживаются все невзгоды и тяжелые годины, и особо остро чувствуется, воспринимаются тенденции, влияющие на дальнейший ход истории. Наверное, поэтому Гродненщина дала русскому миру столь много ярких имен. И далее переличиваются имены. Другие, профессор, философ, загадчик кафедры философии Чеслав Станиславович Кирвель у интервью в державной газете «Гродненская правда» говорит, что в ноябре прошлого года пришло известие о том, что стал лауреатом Славянского литературного форума. Журналист пытается: «Эта награда для вас особенная, самая важная. Во-первых, я много лет пропагандировал идею единства славянских народов. И вот, наконец, в Москве это не только заметили, но и отметили». И вот цікава, что гэтыя симпатичные люди, яны не толькі працуюць в універсітэце, не толькі выкладаюць беларускім студэнтам розныя рэчы, гісторыю, філасофію, кіруюць факультэтамі, кіруюць кафедрамі, але нават узнагароджаны беларускай дзяржавай, канешне, у часы рэжыма Лукашэнкі, ці то медалямі, ці нават ордэнамі Францішка Скарыны. І калі гаварыць менавіта пра гэтыя асобы, то па закону яны маюць права на такія погляды, нават тыя, якія адвяргаюць існаванне беларускай дзяржаўнасці. Але вялікае пытанне, ці маюць гэтыя людзі права працаваць у беларускай дзяржаўнай установе і есці дзяржаўны беларускі хлеб. Падзеі 2017 пачатку 2018 года звязаны з арыштам некалькіх актыўных заходнерусістаў, трыманнем іх год пад вартай, судовым прысудам у 5 гадоў турмы з адтэрміноўкай на 3 гады, сталі лакмусавай паперкай, якая выразна і публічна выявіла як сутнасць самога заходнерусізма, так і нутро ягоных рупліўцаў у Беларусі.
Пасля таго арышту і судовага працэсу актыўнасць заходнерусістаў у Беларусі рэзка знізілася амаль да нуля, і гэта яшчэ раз паказвае іх сушнасць, іх нутро і тое, што яны могуць існаваць толькі пры падтрымцы дзяржаўнай улады, псеўдабеларускай ці расейскай. Дарэчы, журналісты прасачылі крыніцы фінансавання іх дзейнасці праз дзяржаўныя расейскія фонды. Пасля прыходу да ўлады Лукашэнкі заходнерусісты ў Беларусі на выперадкі панеслі ў мас-медыя сваю любоў да Расеі, падаграваную расійскімі грашыма, бо адчувалі за сабой падтрымку улады. Перастараліся, захлынуліся гэтай любоўю, не ўпісаліся ў генеральную лінію палітыкі рэжыму лавіравання паміж Расеяй і Захадам. Для беларускіх уладаў заходнерусісты аказаліся разменнай манетай у традыцыйным торгу з Расеяй за эканамічныя прэферэнцыі і адначасова такой малой дэманстрацыі вернасці ўладаў беларускай незалежнасці. Уся гісторыя заходнерусізму, як даўнейшая, так і навейшая, паказвае на тое, што ён цалкам занікне ў сапраўды незалежнай Беларусі. Проста развеецца, як дым.